21 гадзіна ў Беларусі, вашай увазе аб'ектыў. Я Александр Пуціла. Добрый вечар. Што сёння ў праграме? Да журналістаў поўным узбраенні, шэраг ператрусаў у Магілёве. Это уже третий перетрус был. Два перетруса было улетку. Выбора у меня не было. Или идти в тюрьму, или спасать свою жизнь бегством путем нелегального пересечения границ. У Польшы судзяць беларускага уцекача за нелегальнае мінанне мяжы. 48 раёнаў пацярпелі, амаль 1000 населеных пунктаў засталіся без электрычнасці. Небывалы ураган з Атлантыкі дасягнуў Беларусі. Хваля жорсткіх ператрусаў накрыла Магілёў. У дамы журналістаў-фрылансераў сілавікі ўрываліся са зброяй рана-рана, а дзверы былога офісу адкрывалі адмысловую тэхнікай. З падрабязнасцямі Ірына Дарафейчук. Милиция, дверь открываем. Сами не откроете, дверь будет вскрыта. Так колени, Лёг! Лёг! Руки за голову. Гэта незатрыманне небяспечнага злачынца. Сілавікі з баявой зброяй раніцай уварваліся ў кватэру да магілёўскага журналіста Алеся Сабалеўскага. Падобныя ператрусы адбыліся ў журналіста Барыса Вырвіча і фрылансера відэааператара Яўгена Глушкова. У іх забралі ўсю тэхніку і дапыталі абодвух як сведкаў у крымінальных справах. А так, пасля чарговага ператрусу выглядае былы офіс магілёўскага парталу 6 ТВ. Сілавікі ўварваліся ў памяшканне ў адсутнасць гаспадароў, бо рэдакцыя парталу ўжо выехала з Беларусі. Это уже третий перетрус был. Два перетруса было улетку. И вядома, что там ничего не было. Уже там все, что можно было взять, уже взяли улетку. Зміцер Салаўёў лічыць дзеянні сілавікоў помстай за працу парталу. Сайт 6 ТВ заблокавали, а телеграм-канал признали экстремистским. Але журналисты дзейнасці не спынили. Так как мы, скажем так, иммигранты, больше часа вольного, меньше чем заниматься, как нема господарки, как, скажем так, и больше занимаемся как бы своей працей, тому как бы праца стала больше интенсивной, ну, что, напевно, не вельмі подобається нашим уладам. Лідара аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалая Казлова, які з 28 снежня адбывае трохмесячны арышт, у баранавіцкім СІЗА нумар 6 прызналі схільным да экстрэмізму. Яго трымаюць аднаго ў камеры з кепскім асвятленнем і гучна ўлучаным радыё. У него ожоги глаз остались после пребывания на окресте на прошлый раз, когда им вливали хлорку в камеру. И у него сейчас, видимо, на фоне вот этого плохого освещения ухудшилось зрение и ухудшилось самочувствие в этом отношении. Однако в осмотре ему отказали. Это означает, да, что это вот пытки, не оказание медицинской помощи. Не спыняюцца і затрыманні. Губазік затрымаў праграміста з Пухавіцкага раёну, які распрацаваў адмысловую мобильную аппликацию, которая содержит в себе информацию о товарах белорусских производителей, которые не рекомендовалось покупать. На так званым пакаянным відэа чалавек прызнае, што быў гатовы дапамагаць грашыма плану «Перамога». Знаете, как я провел новогодние праздники, меня объявило в розыск белорусское КГБ. Так беларускі комік Слава Камісаранка пачаў адзін з апошніх стендапаў у Киеве. Вы думаете, наверное, за что, да? За шутки. Представляете? Да, в обычных странах спецслужбы ловят террористов, а в Беларуси приколистов. Потому что в Беларуси приколист должен быть один. Падчас выступу Слава Камісаранка распавядае, як невядомы паведаміў яму, што сілавікі могуць вывезці коміка ў Беларусь. Ірына Дарафейчук, Белсат. Сетка кур'ераў да мільёны долараў на злачынную дзейнасць. Польскія памежная служба і паліцыя выкралі банду, якая перавозіла мігрантаў з Беларусі ў Нямецчыну. Затрымалі 11 чалавек. Злачынная група дзейнічала з верасня 2021 года на Падляшшы. Частка групоўкі працавала ў Варшаве. Людзі Лодзі ды Вроцлаве. На чале банды стаялі два чалавекі. Адзін непасрэдна арганізоўваў нелегальнае мінанне мяжы, а другі займаўся фінансавымі пытаннямі. Праваднікоў і кур'ераў яны набіралі праз месенджеры, а жыхароў з местных раёнаў таксама набіралі да сябе. Пасля таго, як група мігрантаў незаконна пераходзіла беларуска-польскую мяжу, іх сустракалі ды перавозілі ў Нямецчыну. На арганізацыю нелегальных перавозаў група вылучыла 8 мільёнаў 700 тысяч еўраў, з якіх 4 мільёны 300 тысяч былі для кур'ераў, што перавозілі мігрантаў у Нямецчыну. У раскрыцці банды польскім службам дапамаглі калегі з Еўраполу.
У суде Бялай Падляскай разглядаюць справу Віталя з Берасці, які быў вымушаны ўцякаць з Беларусі ад пераследу ўладаў, незаконна мінуўшы мяжу. Мужчына ні пра што не шкадуе, але разумее і польскі бок. Пры гэтым не прызнае сваёй віны і лічыць выстаўленыя яму абвінавачанні недарэчнай выпадковасцю. Працягне Марыля Дакуцька. Ратаваўся ад палітычнага пераследу ў Беларусі, апынуўся на лаве падсудных у Польшчы. У раённым судзе Белай Падляскай пачаўся разгляд справы берасцейца Віталя за незаконнае перасячэнне мяжы. Мужчына пераплыў Буг. Падчас мірных пратэстаў у 2020 годзе Віталь ладзіў у Берасці разнастайныя ініцыятывы, аб'ядноўваў вакол сябе людзей. У лістападзе 2020 года да яго прыйшлі з ператрусам, вынялі асабістыя рэчы і тэхніку, забралі пашпарт. Я для своей страны стал террористом, бандитом, поэтому я вынужден был бежать. По словам адвоката, в нашей стране нет права, и выбора у меня не было. Или идти в тюрьму, или спасать свою жизнь бегством путем нелегального пересечения границы. Летась у сакавіку Віталь пераплыў раку Буг і ў незабаве быў затрыманы памежнікамі разам з сябрамі, якія сустракалі яго на польскім баку. Меня допрашивали, на меня давили. Я, в принципе, понимаю, это их работа. Это неизвестно, кто я и так далее. Они имели право на это, они должны выполнять свою работу. Позже я говорю, я хочу политического убежища. И так не могу понять, могу его получить или не могу получить. Меня везут уже к прокурору. Прокурор мне грозит заключением, говорит, готов ли ты признать свою вину. Вины Віталь не прызнаў, і справу аб незаконным мінанні мяжы накіравалі ў суд. На першае паседжанне прыйшлі падтрымаць мужчыну і іншыя беларусы, што вымушана пакінулі радзіму. Я считаю, что это несправедливо, потому что человека другой возможности попасть в Польшу не было, его никто бы не выпустил, нет у человека паспорта, то есть задерживать человека, когда он спасает свою жизнь любыми возможными способами. Но я считаю, что это неправильно. Паводле выстаўленых абвінавачанняў Віталю пагражае да 3 гадоў пазбаўлення волі, а сябрам за арганізацыю незаконнага пераходу да 8 гадоў. Але Віталь верыць у справядлівасць польскага суда. Можно быть обвиняемым, но также и доказать свои права. И я в это верю. Нежели в Беларуси, где прав ты или не прав, но если есть приказ сверху, ты будешь неправ. И, скажем так, это есть плюсы и минусы. Я, конечно, выбираю польский вариант, пускай эта буква закона соблюдается. Сваю сітуацыю мужчына лічыць выключным выпадкам, вынікам непаразумення з тымі польскімі памежнікамі, якія тады былі на службе. Працяг судовага паседжання адбудзецца 11 лютага. Марыля Дакуцька, Белсад. Новым амбасадарам России у Беларуси прызначылі Барыса Грызлова. Адпаведны указ падпісаў Владимир Путин. Напярэдадні асобу Грызлова узгаднілі з беларускім МЗС. Долучэнне Грызлова да расійскай палітычнай эліты звязваюць з імем ягонага аднакласніка, блізкага да Пуціна, цяперашняга сакратара Рады бяспекі Мікалая Патрушева. У розны час Грызлоў ачольваў фракцыю «Единая Россия», быў міністрам унутраных справаў, спікерам Дзяржаўнай думы, апошнім часам прадстаўніком Пуціна ў так званай кантактнай групе ў справе Украіны. Менавіта яму належыць славуты выраз «Парламент – гэта не месца для дыскусіяў». Раней Грызлоў некалькі разоў крытычна выказваўся і пра афіцыйны Менск. Цитата: «Мы не хочам, каб расійскія грошы ішлі не на рэальнае будаўніцтва саюзнай дзяржавы, а на стварэнне міфу, што яна ёсць. Ці аб тым, што Беларусь занадта доўга рыхтуецца да прызнання Абхазіі ды паўднёвай Асеціі». Палітолагі характарызуюць Грызлова зусім не харызматычным, але вельмі паслухмяным выканаўцам. Урад Нямецчыны не паслабіць ціску на беларускі рэжым, наадварот, там зацікаўленыя ў тым, каб органы нямецкага правасуддзя пераследавалі беларускіх сілавікоў у Еўропе за здзейсненыя імі злачынствы супраць чалавечнасці. Пра гэта пасля сустрэчы з прадстаўнікамі нямецкіх партыяў распавёў кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Фактычна не атрымаецца уже бизнес as usual у сітуацыі з Лукашенко. Немагчыма паўтараць сітуацыю гандлю, калі Лукашенко затрымліваў, садзіў палітычных зняволеных, пазней уводзіліся санкцыі, а пазней ішоў гандаль. Адмена санкцый, замен за вызваленне палітычных зняволеных. Мы казалі пра адзіную кнігу злачынстваў, якая ўжо ёсць і якую актывісты беларускія таксама вядуць. Мы казалі пра важнасць менавіта і выкарыстання сённяшніх прававых інструментаў краінаў, дзе беларусы заяўляюць аб фактах гвалту на адносінах да іх.
Больш за 5 тысяч прапановаў аб зменах у праект Канстытуцыі поступила ад грамадзянаў, заявіла старшыня Савету Рэспублікі Качанова. Адна з прапановаў дазволіць Лукашэнку кіраваць Беларуссю да 80 гадоў. Тым часам тэлеграм-канал «Честные люди» паведамляе, што ў камісіі аб рэферэндуме пачалі прымаць былых сілавікоў. Як адбываецца абмеркаванне праекту асноўнага закону ў матэрыяле Антона Каменскага. Мы как-то от этого избавимся? Тэхніка крыху дае збой, бо тэлемост паміж горадняй і Лідай праўладны саюз моладзі зладзіў упершыню. Толькі ў Гарадзенскай вобласці БРСМ правёў 25 сустрэчаў для абмеркавання праекту Конституции. Тема обсуждения проекта новой Конституции семимильными шагами путешествует по стране. По один бок мосту кіраўнікі Гарадзенскага рэгіёну, по другі... Не побоюсь этого слова, самые активные молодые люди из числа работающей и учащейся молодежи. Аб зменах у Конституцию задаваць можна любыя пытанні, нават самыя каверзныя, тлумачыць вядоўца. Кіраўнік Гарадзенскай вобласці шчыра прызнаецца. Эти изменения в первую очередь нужны не нам, уже действующему поколению управленцев. Я говорил, что, знаете, нам со старой Конституции, наверное, проще. У кампании «Конституция. Моц основного закону» БРСМ тлумачыць, што Конституцию меняли тройчы у 1995, 96 и 2004 годах. Спачатку пашырыліся паўнамоцтвы прэзідэнта, ён атрымаў права распускаць парламент, потым павялічыўся тэрмін кіравання на 2 гады і нарэшце зніклі абмежаванні для колькасці прэзідэнцкіх тэрмінаў. Референдум – это определение главного. Правладнае аб'яднанне «Беларусь» таксама збірае прапановы ў праект асноўнага закону. Па ўсёй краіне дзейнічае 150 грамадскіх прыёмных аб'яднання. Принимаем, фиксируем это все и передаем в свою вышестоящую организацию. А та вышестоящая организация она сразу направляет в Конституционную комиссию. Вот. Тут мы никаких не делаем, никаких ни подтасовок, ничего не делаем. У Белую Русь кіравалі некалькі сотняў прапановаў. Арганізацыя падсумавала іх на ўласным сайце. Адна датычыць колькасці прэзідэнцкіх тэрмінаў. Большасць тых, хто скіраваў Белую Русь свае прапановы, схіляецца, што не варта ўводзіць абмежаванні для прэзідэнта, патлумачыў дзяржаўнаму тэлеканалу «Звезда» эксперт аб'яднання. Большинство все-таки склоняется, что надо не сроками ограничивать, а верхней планкой возраста. К примеру, предлагаются такие планки возраста, как 75-80 лет. Прадстаўнікі ўладаў праводзяць сустрэчы ў працоўных калектывах. Паводле старшыні Савету Рэспублікі Наталлі Качанавай грамадзяне скіравалі больш за 5 тысячаў прапановаў. З дапамогай плебісцыту рэжым імкнецца вярнуць легітымнасць, страчаную пасля выбараў 2020 года, перакананы Валер Карбалевіч. Ніякага абмеркавання няма, ёсць проста ягоная імітацыя. Улады ніяк не могуць нават растлумачыць, навошта патрэбна новая Конституцыя. Тому што тыя тлумачэнні, якія робяцца, гэта ўвогуле пустыя словы. Тым часам стратегія дэмакратычных сілаў падчас рэферэндуму застаецца нязменнай. И мы будем добиваться у международной супольности непризнания этого референдума превентивно, как державы уже загодя обещали, что они не признают вынику. Дэмакратычныя сілы заклікаюць сарваць плебісцыт. У дзень галасавання прыйсці на выбарчыя участкі, зрабіць бюлетень несапраўдным, апусціць яго ў скрыню і паінфармаваць аб гэтым платформу «Голас». Антон Каменскі, Белсат. Сусветны банк падрыхтаваў сёлетні прагноз для эканомікі. Усюды яна будзе ў большасці краіну падымацца, а для нашай краіны высновы экспертаў выглядаюць, мякка кажучы, не вельмі. Да яшчэ большай беднасці мы дасягнем, якая няўмольна набліжаецца да Беларусі семімільнымі крокамі. Прыглядаўся гэта Валер Руселік. Вы толькі не здзіўляйцеся, але жыць мы, беларусы, будзем яшчэ горш, чым сёння. Сусветны банк апублікаваў сёлетні прагноз для глобальнай эканомікі. Агулам эканамічныя паказнікі пагоршацца па ўсім свеце. Аднак за гэты год усе развітыя краіны дасягнуць поўнага аднаўлення вытворчасці. А вось краіны, якія развіваюцца, да ковіднага ўзроўню ў 2022 не дацягнуць, у тым ліку і Беларусь. Да таго ж нашая краіна застанецца адзінай у рэгіёне, чыя эканоміка не толькі не будзе расці, але і наадварот будзе падаць да мінус 2,8% за год. До 2023 года мы пачнем выбірацца з яміны, аднак будзем рабіць гэта марудней за многія краіны ў рэгіёне. Рост складзе 2,3%. Пры гэтым рост не зможа нават перакрыць узровень падзення эканомікі ў папярэднім годзе. То бок агулам 2 наступныя гады мы будзем жыць у мінус.
Пры гэтым, калі адную з галоўных праблемаў для іншых развіваных краінаў Сусветны банк акрэслівае цяжар набраных запазычанасцяў, то для Беларусі куды страшнейшая адсутнасць інвестыцыяў, падкрэслівае эканаміст Леў Марголін і крытыкуе спробы айчынных прадпрыемстваў замяніць замежныя ўкладанні дзяржаўнымі крэдытамі. Калі гэтыя крэдыты бяруць беларускія прадпрыемствы, бяруць яны іх у беларускіх рублях, і бяруць у дзяржавы, то адказнасці ніхто за гэта не нясе. Гэта не прыватнае прадпрыемства, дзе, скажам, чалавек дастае з карману грошы і ўкладае іх у бізнес. А гэткіх унутраных запазычанасцяў таксама робіцца ўсё больш. Асноўныя флагманы беларускай эканомікі зноўку абнавілі рэкорды ў запазычанасцях. На стан 1 снежня 2021 запазычанасці буйных і сярэдніх кампаній у Беларусі склалі 163 мільярды 600 мільёнаў рублёў. Зрэшты, тлумачыць эканаміст Алексей Харкевіч, усе гэтыя мільярды яшчэ не катастрофа. І калі б у нас эканоміка расла, то мы маглі б выплаціць усе запозыченности. Мы не так уж много и должны. То есть, в принципе, конечно, мы можем это все погасить, если пойдем по пути Румынии 80-х годов, когда Чаушеску сказал, что мы выплатим все долги, мы ужмемся, мы пожертвуем, скажем, качеством жизни, мы выплатим. И мы реально это можем делать. Мы знаем, чем это закончилось для Чаушеску. А таму застаецца куды бяспечнейшы шлях – працягнуць шукаць, у каго б яшчэ выклянчыць грошай. Выбар, што праўда, не надта вялікі. Замест больш выгадных і танных заходніх крэдытаў застаецца надзея адно на Расію ды Кітай. Зрэшты, і на гэтым выпрабаванні для айчыннай эканомікі не канчаюцца. Акрамя таго, што няма замежных інвестыцый, другая прычына – гэта, безумоўна, вось гэтыя санкцыі, якія толькі уступілі ў дзеянні, і мы кожны тыдзень, кожны месяц будзем бачыць іх наступства, нават такія, якія мы сёння нават не можам прадказаць. І гэта яшчэ калі не згадваць 6-га пакету санкцыяў, які ўжо на пачатку вясны Еўразвяз рыхтуе ўвесці супраць рэжыму Лукашэнкі. Адкуль жа тут узяцца пазітыўнейшым прагнозам? Валер Руселік, Белсат. Трапічны шторм Эльза, які сфармаваўся ў Атлантычным акіяне ўлетку мінулага года, дасягнуў Беларусі. Сёння, паводле інфармацыі Белэнерга, ураган пазбавіў электразабеспячэння 879 паселішчаў, а паводле МНС сарваў з прыпынкаў дахі, паламаў светлафоры і рэкламныя шчыты, перакуліў навагоднія ялінкі на плошчах. Хуткасць ветру дасягала 27 метраў, а заўтра знізіцца ў сярэднім да 23 метраў за секунду. Без каментара. Наперадзе выходныя, няхай яны будуць для вас спакойныя, але і карысныя. Сустрэнемся на наступным тыдні. Да пабачэння.